Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра энцыклапедыю гісторыі Беларусі. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Агульныя звесткі пра беларускія энцыклапедыі. Беларускія энцыклапедыі вядуць свой адлік летазлічэння з 1969 году, калі выйшаў першы том беларускай савецкай энцыклапедыі. Вось калі мы кажам пра сучасныя беларускія энцыклапедыі, гэта універсальная энцыклапедыя, беларуская энцыклапедыя, энцыклапедыя на беларускай мове. Выйшла 11 томоў, гэта універсальная энцыклапедыя, і адзін том быў прысвечаны менавіта Беларусі. Гэта значыць усіх 12. Ініцыятарам яе стварэння быў Пятрусь Броўка, які стаў першым галоўным рэдактарам выдавецтва беларуская энцыклапедыя. На той момант у першай беларускай энцыклапедыі было 34,5 тысячы артыкулаў, большую частку якіх былі прысвечаны Беларусі, але разам з тым і такія даволі шмат было прысвечана і сусветным падзеям. Такім чынам, гэта была першая беларуская энцыклапедыя, а другая беларуская універсальная энцыклапедыя гэта ўжо наш час, незалежная Беларусь, канец 20-го, пачатак 21-го стагоддзя, гэта універсальная беларуская энцыклапедыя ў 18 томах. Таму ёсць пэўная традыцыя стварэння беларускіх універсальных энцыклапедыяў. І таксама ёсць шэраг галіновых энцыклапедыяў, да якіх належыць, дарэчы, энцыклапедыя гісторыі Беларусі. Таму давайте вернемся да нашай тэмы. Як і калі з'явілася патрэба ў асобным выданні энцыклапедыі гісторыі Беларусі? Гісторыя Беларусі, яна ў 20 стагоддзі даволі грунтоўна даследавалася. Мы бачым, што былі шэраг працаў абагульнальных па гісторыі Беларусі, з'явіліся інстытуцыі, якія даследавалі гісторыю Беларусі. І, безумоўна, у пачатку 90-х гадоў, калі была адноўлена незалежнасць нашай краіны, паўстала пытанне неяк так кадыфікаваць гэта ўсё, стварыць абагульнальную энцыклапедычную працу, якая бы паказвала ўвесь гістарычны шлях беларускага народу. Гэтым магло заняцца толькі выдавецтва беларускай энцыклапедыі, якое на той час ужо працавала. Тым больш, што галоўным рэдактарам яго быў знакаміты беларускі гісторык Міхась Ткачоў. Таму у жніўні 1993 году было прынята рашэнне на дзяржаўным узроўні аб выданні энцыклапедыі гісторыі Беларусі ў 6 томах. Гэтае рашэнне і было рэалізавана, выйшлі ўсе 6 томоў, і 6 том яшчэ да таго ж у 2 частках. Як доўга энцыклапедычныя артыкулы захоўваюць сваю актуальнасць? Гістарычныя веды, як і іншыя веды, яны пастаянна запашваюцца і пастаянна абнаўляюцца. І трэба сказаць, што гістарычныя артыкулы па розных сферах і гісторыі Беларусі, яны адлюстроўваюць стан гістарычнай навукі на той час. Напрыклад, першы том энцыклапедыі гісторыі Беларусі выйшаў у 1993 годзе і працягваўся да 2003 года, на працягу 10 гадоў. Ужо прайшла эвалюцыя беларускай навукі. Пасля 2003 года ўжо амаль чвэрцьстагоддзя мінула. Такім чынам, мы можам сказаць, што некаторыя артыкулы іх ужо трэба было абнавіць. Напрыклад, пра нашага знакамітага пастара Лукаша Куцьмалея. Беларускай энцыклапедыі гісторыі Беларусі пазначана месца яго пахавання Злучаныя Штаты Амерыкі, месца смерці і пахавання. На той момант аўтар артыкула Владзімір Ляхоўскі, ён проста гэтых звестак не ведаў, што ён пахаваны ў Гданьску на гарнізонных могілках. І такіх рэчаў можа набрацца даволі шмат. Таму, канешне, перыядычна, так па стандартах патрэбна перавыдаваць энцыклапедыі. На сённяшні момант ёсць электронная такая Вікіпедыя. Канешне, не цяжка назваць паўнавартаснай энцыклапедыяй, у тым сэнсе, што мы да канца не разумеем, як ідзе праверка, кадыфікацыя і так далей. Усё ж энцыклапедыі ствараюць навукоўцы, навуковыя калектывы. Напрыклад, энцыклапедыя гісторыі Беларусі — гэта базавая арганізацыя, быў інстытут гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, які выдаў гэту фундаментальную працу. Але у Вікіпедыі больш гнуткасці, у тым сэнсе, што можна пастаянна абнаўляць інфармацыю без такіх вялікіх затратаў. У сярэднім раз на 20-30 гадоў, канешне, патрабуюць перагляду многія артыкулы, іх дапаўнення ці абнаўлення звестак.
Некалькі слоў пра галоўнага рэдактара. Галоўны рэдактар, як я ўжо казаў, быў знакаміты наш гісторык Міхась Александрович Ткачоў. Ён пражыў кароткае жыццё. Ён нарадзіўся ў 1942, памёр у 1992 годзе. Ён нават не пабачыў першага тома энцыклапедыі, але ён вельмі шмат зрабіў для таго, каб сабраць калектыў аўтараў і каб сам гэты праект запусціць у вытворчасці, як кажуць, з даследчага гледзішча і з гледзішча такога фінансава-гаспадарчага, таму што это ж вялікі такі аб'ём працы. Трэба сказаць, што ён склаў першы план напісання, а гэта больш за 5000 асобаў толькі апісана ў энцыклапедыі гісторыі Беларусі. Усіх артыкулаў больш за 15 000. Маштабны праект. Міхась Ткачоў, ён быў спецыялістам па Вялікім княстве літоўскім. Знакамітая яго кніжка «Замкі і людзі». У канцы 70-х гадоў выпусціў эту кніжку, дзе апісаў усе беларускія, прынамсі, больш-менш значныя замкі. Распісаў, якім чынам яны функцыянавалі ў 16-18 стагоддзях. Ён вельмі шмат зрабіў для таго, каб гістарычныя веды іх не проста абагульніць, а каб іх выкласці энцыклапедычным стылем. Мінімум каментароў, максімум інфармацыі, максімум факталогіі. Апісаць нашу гісторыю, таму што без апісання цяжка аналізаваць. Цікавыя факты пра змест. Змест ахопліваў розныя эпохі, ахоплівае фактычна ўсю гісторыю Беларусі. Як мне падаецца, адным з такіх вельмі цікавых фактаў з'яўляецца тое, што энцыклапедыя гісторыі Беларусі, яна паказвае значны крок наперад у параўнанні з савецкім часам. Вельмі вялікая колькасць імёнаў, якія былі ўзгаданы ўвогуле ўпершыню, пра іх напісаны энцыклапедычныя артыкулы ўпершыню. У часы сталінскія яны проста былі выкрэслены і нібыта забытыя. А тут, пра іх ёсць энцыклапедычныя артыкулы, пра іх сабраныя звесткі, і самае галоўнае, што ў канцы ёсць літаратура пра гэтых дзеячоў. Таму першыню там пра Вацлава Ластоўскага, вялікі артыкул энцыклапедычны і пра ягоныя працы. Ёсць артыкулы там пра братоў Луцкевічаў і гэтак далей, гэтак далей. Гэта можна казаць пра, думаю, сотні імёнаў, без перабольшвання. І гэта з'яўляецца самай важнай адметнасцю гэтага выдання. Мы беларусы 21 стагоддзя. Кожны з нас бачыць, як актыўна сучасныя тэхналогіі прыходзяць у наша жыццё. Знайсці інфармацыю, дзякуючы пашуковым сістэмам і штучнаму інтэлекту, стала лягчэй лёгкага. Ты ўводзіш слова і атрымліваеш шэраг адказаў, у тым ліку і ў Вікіпедыі. Аднак нам стала вельмі цяжка адказаць нават на гістарычнае пытанне, праўда ці фейк. Для гэтага і існуюць акадэмічныя выданні, такія як энцыклапедыя гісторыі Беларусі. За артыкуламі стаяць імёны, змест – факты. А нам сёння варта бароцца за факты, бо факты – гэта прынцып навукі і сапраўдная ўзнагарода даследчыку. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!